Нараўлянскі дзіцячы дом сямейнага тыпу адкрылі ў студзені 2016 года. Тады тут было 6 непаўналетніх, зараз 10. Каб стаць бацькамі-выхавацелямі, Галіне і Владзіміру Нямахавым прыйшлося перамагчы ў конкурсе і прайсці курс спецыяльнай падрыхтоўкі. Каб выхоўваць адразу столькі дзяцей з рознымі характарамі, патрэбны не толькі вялікія цярпення, але і выдатныя педагагічныя здольнасці. Прычым самы складаны этап – адаптацыя новых членаў сям'і. Попадаюць у чужую, скажам, абстановку, чужую среду, и им очень тяжело, нам тоже тяжело, понимаете, надо ребенка прочувствовать, увидеть, понять. Мы стараемся под него подстраиваться, но так получается, что мы все находим общий язык с этими детьми. Трое з першых выхаванцаў Нараўлянскага дома сямейнага тыпу сёння ўжо вучацца ў іншых гарадах. Нехта плануе быць будаўніком, нехта цырульнікам. Працоўным выхаваннем ва ўстанове займаюцца пастаянна, пачынаючы з догляду за ўласнай гаспадаркай. Хоць увогуле кім стануць дзеці не самае галоўнае, задача выхаваць людзей, якія прынясуць грамадству карысць. 4-гадовы Ваня пакарэнні космосу не марыць. Яго планы больш практычныя – папрасіць у бацькі трактар, каб касіць траву. Адразу бачна, што расце сапраўдны гаспадар на сваёй зямлі. У дзень прыезду журналістаў у Нараўлянскім дзіцячым доме сямейнага тыпу было свята. Аліне Крупа споўнілася 9 гадоў. З гэтай нагоды набылі торт са свечкамі і зарабілі чай. Тут абавязкова разам азначаюць усе дні нараджэння. Гэта аб'ядноўвае сям'ю. Пры тым, што сітуацыя ў дзіцячым доме ўвогуле знаходзіцца на пастаянным кантролі ў мясцовым аддзеле адукацыі, яго спецыялісты пацвярджаюць, установа дастаткова эфектыўная. У тым ліку дзякуючы яе рабоце, за 3 апошнія гады з Нараўлянскага раёна ў інтэрнаты не накіравалі ні аднаго дзіцяці. Посещаем детский дом семейного типа не реже одного раза в 2 недели. И каждый день практически мы созваниваемся с родителями-воспитателями, держим связь по телефону. Смотровые комиссии посещают детский дом семейного типа, смотрят пожарную безопасность, электробезопасность, как бы состояние придомовой территории. Мы тоже на это обращаем внимание. Олег Сентюров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Знаровли.